Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, сябры! Сёння будзем гаварыць пра тое, што спрадвеку жыве ў традыцыях беларускага народа. Уключэнне ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны тая самая цаглінка, якую Беларусь уносіць у фундамент сваёй ідэнтыфікацыі на міжнародным узроўні. Так лічыць моя сённяшняя суразмоўца, вядучы спецыяліст Інстытута павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў Алена Каліноўская. Вітаю вас, Алена Тадеўшына. Добрый день. Алена Каліноўская, вядучы спецыяліст Інстытута павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі кадраў Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Сябра навукова-метадычнай рады па пытаннях аховы гісторыка-культурнай спадчыны пры Міністэрстве культуры, педагог, выканаўца народных песень і танцаў, арганізатары вядучыя свят, канцэртаў, конкурсаў і майстар-класаў па традыцыйным беларускім танцы. Алена Каліноўская нарадзілася ў Іўскім раёне Гродзенскай вобласці, скончыла прыродазнаўчы факультэт Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка. На працягу 10 гадоў выкладала геаграфію і экалогію ў школах і гімназіях Мінска. Працавала ў сферы турызму з 2015 года ў галіне аховы нематэрыяльнай культурнай спадчыны, спачатку ў Інстытуце культуры Беларусі, пасля яго рэарганізацыі ў Інстытуце павышэння кваліфікацыі і перападрыхтоўкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў. Працуе над стварэннем, падтрымкай і папулярызацыяй нацыянальнага інвентару нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Алена Тадеўшына, вот, на жаль, станчыць вам, напэўна, будзе цяжка сёння, але, канешне, гэта вельмі цікава, як народныя танцы, народныя спевы становяцца нематэрыяльнай культурнай спадчынай і становяцца ў міжнародным аспекце вось такой з'явай яркай, цікавай. І вот ЮНЕСКО ўключыла і ўключае вось такія звычайныя, здавалася б, рэчы, якія засталіся, танцы, песні, абрады. Так што такое вот нематэрыяльна-культурная спадчына? Калісьці ўсе гэтыя рэчы былі сапраўды вельмі звычайнымі і распаўсюджанымі і часткай культурнага жыцця нашага грамадства на ўсёй тэрыторыі Беларусі, але зараз яны становяцца даволі рэдкай з'явай. Нягледзячы на тое, што мы іх часта бачым па тэлебачанні, чытаем пра іх у кніжках, знайсці тую супольнасць, тую вёску, тую мясцовасць, дзе сапраўды святкуецца купалле, дзе сустрэнеш абавязкова калядоўшчыкаў, альбо, напрыклад, святкуецца тройца або сёмага неяк адметна, сёння не так-то проста. І гэта не толькі ў Беларусі такая праблема, але і на сусветным полі таксама было заўважана, што вот жывыя народныя традыцыі, якія людзі практыкавалі шмат гадоў, сёння як бы страцяць сваю актуальнасць. Таму і была прынята канвенцыя аб ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны, якая абазначыла яе як тыя культурныя практыкі, якія пэўнымі супольнасцямі лічацца каштоўнасцю. І дзякуючы таму, што гэта каштоўнасць асэнсоўваецца, людзі імкнуцца яе перадаць наступным пакаленням, бо бачаць у ёй сэнс і важнасць для свайго жыцця. І Беларусь таксама даволі рана далучылася да гэтай канвенцыі адразу пасля яе падпісання і ўжо на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў як бы ідэнтыфікуе, збірае гэтыя звесткі, складае іх у пэўны спіс. Ёсць у нас інвентар нематэрыяльнай культурнай спадчыны на сайце «Жывая спадчына Беларусі», дзе апісанне розных праяваў нематэрыяльнай культурнай спадчыны. І ёсць працэс уключэння ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. То бок з пэўнага часу у нас не толькі матэрыяльныя аб'екты ў гэтым спісе, але і разнастайныя культурныя праявы нашай спадчыны. Ну вось тут кнігі ляжаць на стале, гэта кнігі, якія якраз жывая спадчына Беларусі, жыцця адвечны лад, веснавыя святы, замовы. Гэта ўсё збіраецца сёння навукоўцамі, аматарамі, збіраецца дзеля таго, каб захаваць. І вось міжнародная супольнасць, так сказаць, таксама вось зацікаўлена ў тым, каб захаваліся нацыянальныя традыцыі. Якая ў нас сёння вот гэтая спадчына, якія абрады, якія песні, што ўключана ўжо ў спіс ЮНЕСКО? Сёння ў спіс ЮНЕСКО ўключана яшчэ не шмат праяваў беларускай нематэрыяльнай спадчыны, але ў наш дзяржаўны спіс уключана ўжо больш 90 элементаў НКС.
такая короткая аббрэвіатура вітаецца міжнароднай супольнасцю для абазначэння спадчыны. І важны момант, што гэта не толькі тое, што вот вывучана і апісана навукоўцамі ў кніжках. Гэта тое, што рэальна існуе ў рэальным часе, у рэальнай супольнасці. То бок асноўным крытэрыям існавання элементаў НКС і іх жыццяздольнасці гэта наяўнасць супольнасці людзей, якія хочуць, шануюць, захоўваюць і запрашаюць усіх жадаючых да сябе ў агульнае кола. Ну вось скажыце, гэта група людзей, гэта часам вельмі пажылыя людзі. Яны захавалі вот гэтыя традыцыі, яны захавалі гэтыя абрады. І гэта ўжо каштоўнасць, нематэрыяльная духоўная спадчына. А як яе перадаць, каб яна жыла далей? Каб гэтыя вот традыцыі жылі далей, таму што вот сыдуць гэтыя людзі, якія валодаюць гэтым майстэрствам, гэтым уменнем, гэтымі спевамі, гэтымі танцамі, а ці застанецца гэта? Менавіта для гэтага ўвесь гэты працэс і распачынаецца. Асноўным крытэрыем пры наданні статусу, акрамя таго, каб яна адпавядала нормам ЮНЕСКО і беларускага заканадаўства, з'яўляецца наяўнасць пераемнасці. То есть кожная супольнасць, якая пажадала заявіць пра сваю нематэрыяльную спадчыну, а менавіта ад супольнасці сыходзіць асноўная ініцыятыва, ну альбо ад яе прадстаўнікоў, якімі часта з'яўляюцца супрацоўнікі ўстаноў культуры, мусіць прадумаць спосаб пераемнасці. Часам ён існуе натуральным чынам. Не толькі трэба сказаць, што пажылыя супольнасці захоўваюць у нас традыцыі і абрады. Скажам, да тых жа калядных абрадаў, сярод якіх у нас там і коннікі, і жаніцьба цярэшкі, і дзіцячы абрад куры, з радасцю далучаецца моладзь. І моладзь школьнага ўзросту, юнацкага ўзросту з задавальненнем пераймае і практыкуе штогод, скажем, калядныя абрады. Яны асабліва вясёлыя. З задавальненнем далучаюцца маладыя людзі да вясновых абрадаў, да летніх абрадаў, як абрад ваджэння кусты або провады русалкі. То бок, калі вот зрабіць гэту спадчыну бачнай, заўважнай, запатрабаванай, то і з'яўляецца натуральны інтарэс у мясцовай моладзі. Трошкі складаней адбываецца з пераемнасцю спеўных, напрыклад, традыцый, якія патрабуюць даволі вялікага практычнага досведу, вялікай практыкі, працяглага часу. Там так хутка далучыцца, як да абраду, не атрымоўваецца, але і там многія гурты ствараюць гурты-пераемнікі, калі маладыя людзі ў той жа самай мясцовасці альбо, напрыклад, у райцэнтры спяваюць гэты рэпертуар, пераймаюць, спяваюць разам. То бок пасля вот ідэнтыфікацыі, уключэння ў спісы, гэта работа па пераемнасці пачынаецца весціся мэтанакіравана і з дапамогай, канешне, і устаноў культуры, і мясцовых органаў улады. Аляна Тадеушева, я вас слухаю вас, гляджу на вас, і от, конечно, вот я уявляю, як ви у колективі танчите, а вот ви ж і співаєте, і от, ну, уявим, наприклад, купальську ночку, купальську пісню, як вот это, який обряд, які, ось, може бути, елементи гэтага можна нават показати? Ну, наприклад, ёсць купальскія песні, якія пералічваюць, скажем, пакаранне тым, хто ў ней удзельнічаў у свяце. І суровае вельмі пакаранне. Напрыклад, там гучыць так. А хто не быў на купалі, бадай таго закапалі. А далей яшчэ страшней. Вось. І вось гэтыя ўсе песні, яны як бы сведчаць пра важнасць гэтай з'явы ў жыцці супольнасці. І гэта пацвярджаецца нават на тых абрадах і традыцыях, якія аднаўляюцца. Вельмі хутка людзі ўзгадваюць, як было, навошта было, чаму хадзілі, як было весела. Вот вельмі часта, калі размаўляеш з носьбітамі, яны ўмеюць перадаць той настрой песень, танцаў, вечарынак. І гэта, бадай, што самае каштоўнае, таму што, ну, у кніжцы напісана, як было. А вось той настрой, з якім гэта ўсё рабілася, ён можа быць перададзены толькі ад жывых людзей жывым. І гэта вот вельмі важны кампанент, вот той эмацыйны складнік падзеі, у якую людзі бываюць улучаны ўсе. Яшчэ адзін важны фактар традыцыйнай культуры, што там нема гледачоў, там усе ўдзельнікі. І вось гэта тое, што часам бывае складаней за ўсё аднавіць. Сённяшнія сучасныя электронныя сродкі
і вось та мінуўшчына, тое, што захавалася, яны вот сёння неяк так спалучаюцца. У вас сайт «Жывая спадчына». Спалучаюцца, бо гэта адна з задач вось гэтага руху па жывой спадчыне, зрабіць яе бачнай, павысіць разуменне значнасці, павысіць яе нагляднасць. Як бы ва ўсім свеце эта тэндэнцыя, не ёсць нейкае такае адкрыццё Беларусі. Вось, зрабіць гэтыя з'явы даступныя праз сучасныя сродкі, аўдыёзапісы, відэазапісы, праз розныя відэаканферэнцыі, якія сёння сталі актуальнымі, праз сайт, каб ва ўсім свеце, па-першае, было даступна для ўсіх жадаючых. І трэба сказаць, што вот пасля таго, як многія краіны зрабілі такія сайты, дзе ідэнтыфікуецца іх нематэрыяльная спадчына, мы таксама са здзіўленнем адкрываем шмат чаго новага пра спадчыну іншых краін, якая вот захоўвалася ў супольнасцях, а не толькі якая была прапісана ў кніжках. Так, спадзяёмся, і іншыя краіны, а таксама жыхары Беларусі праз сайт «Жывая спадчына» адкрываюць для сябе нашыя нацыянальныя скарбы. Ну і вось чакаюцца новыя цікавыя адкрыцці. Канешне. Па-першае, пашыраецца прадстаўніцтва Беларусі ў ЮНЕСКО. Там ужо ёсць наш абрад Юр'я, наш абрад «Калядныя цары», Буцлаўскі фэст у гонар іконы Божай Маці Буцлаўскай. Сёлета восенню літаральна на міжурадавай сесіі будзе разгледжана супольная прапанова Беларусі і Польшчы па лясному бортніцтву. Ёсць такі старажытны від, аказваецца, бортніцтва ў беларускіх лясах, калі ў борцях высока на дрэве гадуюць лясных пчол і здабываюць іх мёд нашыя бортнікі. Рыхтуецца прапанова па такому вядомаму рамяству, як саломапляценне. Вось наша апытанка, якая традыцыйная для ўсіх гасцей нашых, і я хочу вам задаць таксама гэтае пытанне. Вот прадоўжыце, калі ласка, фразу такую: «Беларусь гэта». Беларусь гэта наша любімая краіна, наш агульны дом. Назовіце 3 месцы, дзе варта пабываць кожнаму беларусу, на ваш погляд. Ну, найперш у сталіцы. Ну, а жыхарам сталіцы варта пабываць хаця бы ў 2-3 абласных цэнтрах, і не проста праездам, а мэтанакіравана як бы пагрузіцца ў гісторыю горада. Вось. Тады нашу прыроду абавязкова на прыкладзе нейкага аб'екта трэба паглядзець. Напрыклад, гэта Браслаўскія азёры, цудоўнае месца. Ну і нашу гісторыю, для мяне яе найбольш увасабляе Мірскі замак, бо ён адлюстроўвае не адну, а адразу некалькі эпох. Ну, а вось калі б раптам у вас такая была гіпатэтычная магчымасць, з кім бы вы з гістарычных асоб хацелі б сустрэцца, пагаманіць? Гледзячы, з якой мэты. Каб хацелася б такі рамантычны бок гісторыі памацаць, то з Барбарай Радзівіл. Калі, напрыклад, гераічны, то, напрыклад, з Булак Балаховічам. А калі такі вот гуманітарны, то, магчыма, з Магдаленай Радзівіл. Ну і што для вас беларуская мова? Вы цудоўна гаворыце па-беларуску, мне вот так прыемна вас слухаць. Дзякуй. Гэта дзякуючы мясцовасці, у якой я вырасла, Іўевскі раён, вёска Геранёны, там да гэтага часу так гавораць, і не толькі там, але і на Літчыне, на Воранаўшчыне, на Віленшчыне суседняй. І беларуская мова для нас гэта з аднаго боку наша нацыянальная адметнасць, а з іншага боку наш уклад у скарбонку нацыянальнай сусветнай культуры. Дакладней, сусветнай культуры як наш нацыянальны складнік. Гэта такая магчымасць выказаць нейкія нюансы нашага светапогляду, разуменне людзей, ладу жыцця, які для нас з'яўляецца каштоўным. І зноў жа гэта ўклад у культурную разнастайнасць чалавецтва, пра якую зараз пачалі вельмі клапаціцца, бо, скажем так, уніфікацыя культурных з'яў, яна, ну, як мінімум, не цікавая. А вось захаванне адметнасцей мясцовых, і якое мы можам выдатна таксама ажыццяўляць праз захаванне і мовы, і традыцый, і абрадаў, бо мова з'яўляецца часткай іх усіх, вось гэта наш уклад у скарбонку сусветнай культуры. Дзякуй вялікі. Я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшнім госцем была супрацоўніца Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва, вядомая фалькларыстка, навуковец Алена Тадэўшаўна Каліноўская. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.